Нічого собі. А вось я на канапе. А вось у Майами 200 лайков набрала фотография. Малайчина. Похваленый Иисус Христос. С вами передача «Дзіцячы ракурс» и я ее ведущий Миколай. И сегодня до меня завитал ксёндз Иван Ола. Похваленый Иисус Христос. Навеки вечны, Миколай. И уже традиционно я хочу вам задать одно питание. Коли дозволите, конечно. Калі ласка, для гэтага я сюды і прыйшоў. І вось якой. Мне вельмі цікаві, чаго ад мяне жадае Бог. Я рады, што задаеш сабе гэтае пытанне. Але ўжо ў тваім пытанні знаходзіцца адказ. Дзе? Калі хачу даведацца, чаго жадае Бог, мне трэба ведаць, хто такі Бог, як ён дзейнічае, што ён робіць, як ён сябе паводзіць, і дзе мы пра гэта можам даведацца. Ну, я лічу, што ў касцёле, у хаце, у святым пісанні. Правильно. Першае месца, дзе мы можам пазнаць Бога і чаго ён жадае, гэта святое пісанне. Чытай Біблію і убачыш, чаго Бог жадае і чаго ён не жадае. Калі штосьці супярэчыць таму, пра што кажа Бог, гэта, напэўна, не воля Божая. Але ж у святым пісанні не кажется пра мяне. Маеш рацыю. Святое пісанне не кажа пра Мікалая Карабко, але апавядае нам пра шматлікіх людзей, сярод якіх таксама з'яўляюцца хлопчыкі і дзяўчынкі твайго ўзросту. Напрыклад, памятаеш гэты урывак, у якім апавядаецца, як Езус на пустыні накарміў вялікі натоўп людзей? Хто яму дапамог у гэтым? Хлапец. І ён распазнаў, чаго ад яго жадае Бог. Што ад яго жадаў Бог? 2 рыбы і 2 хлеба. Простыя рэчы. З такімі ж простымі рэчамі Бог звяртаецца і да цябе. Пра што іх можна распазнаць? Праз выкананне нашых штодзённых абавязкаў. Дапамагаць бацькам, добра вучыцца, выконваць хатнія заданні, ісці адпачываць у адпаведны час. Гэта тое, чаго ад нас жадае Бог, так як пажадаў ад гэтага хлопца падзяліцца 2 хлябамі і 2 рыбамі. Вось, у вас упало. Дзякую. Але адкуль ты ведаў, што трэба іх падняць? Меня бацькі вывучылі. І гэта вось прыклад, як тое, што нас вучаць бацькі, як тое, што мы перажываем, гэта наше штодзённае жыццё, табе падсказала у канкрэтнай сітуацыі, чаго ад цябе жадае Бог. Бог жадае, каб ты дапамог другому. І ты гэта зрабіў. Не шукай вялікіх адказаў, чаго ад цябе жадае Бог. І пры гэтым будзеш траціць супакой, як я не ведаю, чаго ад мяне жадае Бог, я нічога не буду рабіць. Рабі тое, што ты зараз павінен рабіць. Зараз павінен вучыцца, чаго Бог ад цябе жадае. Добра вучыцца. Зараз у цябе час на адпачынак. Якая воля Божая адносна твайго жыцця ў гэты момант? Каб я атрымаў добры адпачынак. І каб я добра адпачыў, каб я не лянаваўся, не займаўся нейкімі дрэннымі справамі, так? Вось, яшчэ адным месцам цудоўным, дзе мы распазнаём волю Божую, з'яўляецца малітва. Ты молішся? Конечно, кожны дзень, раніцу і ўвечар. Што такое малітва? Як ты можаш яе назваць па-простаму? Малітва – гэта гаворка з Богом. Але ізноў ж, у малітве я канкрэтна гавару Богу, што я ад яго хачу. Але я не разумею, чаго ён ад мяне хоча. Маеш рацыю. Не заўсёды мы можам і павінны зразумець, чаго ён жадае. Але малітва выхоўвае нашае сэрца. Падчас малітвы, падчас гэтай размовы, гаворкі, як ты кажаш, з Богам, я пачынаю з ім сябраваць і дзесьці адчуваю, што гэты Бог, ён блізкі. Што гэты Бог, ён той, который жадае майго шчасця. І воля Божая менавіта ў гэтым, каб я быў шчаслівым. Дзесьці на малітве ён можа нам паказаць, дзе нашае сэрца па-сапраўднаму шчаслівае. Напрыклад, што табе падабаецца ў жыцці? Люблю спорт. Я люблю гуляць са сваім братам. І вельмі важна слухаць сваё сэрца. Напрыклад, як мы ўжо з табой казалі, мне падабаецца футбол і маляванне. Гэта не супярэчыць святому пісанню? Не. З гэтым згодны мае бацькі? Да.
пачынай рабіць. І у працэсе ты убачыш, да чаго Бог тебе рыхтуе, да чаго ляжыць больш тваё сэрца, дзе ты больш шчаслівы, у якім з гэтых двух заняткаў. І паступова распазнаеш. Дарэчы, прыклад. Я ведаю, што табе падаравалі новы ровар. Так. У ім ёсць святло. Так, ёсць. Я кручу педалі і вырабатываецца энергія. Таксама і з воляй Божай. Растлумачу. Ты яе распазнаеш толькі ідучы, шукаючы яе. Круціць педалі, гэта азначае, можа, шукаць гэтую волю Божую, так, то штосьці рабіць. Напрыклад, запісацца у футбольны клуб, альбо распачаць курсы па маляванню. Калі ты будзеш круціць гэтыя педалі, будзе святло, Божае святло, якое табе будзе асвячаць твой шлях, чаго ён жадае ад цябе у гэтай канкрэтнай сітуацыі. І я думаю, што ў цябе ўсё атрымаецца. Не здарма святы Ян Боско казаў: малымі крокамі Да вялікіх мэтаў. Дзякую. Вялікі дзякуй за ваш цікавы адказ. А я нагадваю нашым гледачам, што з намі быў ксёндз Іван Огар. Чакайце новых сюжэтаў, ставце падабайкі і падпісвайцеся на наш канал. І да пабачэння! Няхай добры Бог дапаможа вам распазнаць волю Божую адносна вашага жыцця. З Богам!